Мама! Тата! Вія кличе нас, Стелла. Ти уставай. Вія, що здарилося, совенятка? Тата! Таточка! Мені приснився сон. Вельми дренний сон. То просто кошмар. Я шукала по усім палаці. І ніде тебе не могла знайти. Ти зник. Тихо, Вія, усё ў парадку. Ты ў парадку. Калі табе страшна, і ты не ведаеш, дзе я, проста памятай, што б са мной не надарылася, я заўсёды буду побач са сваёй асаблівай маленькай зорачкай. It always seems more quiet in the dark. It always feels so stark. How silence grows under the moon. Constellations gone so soon. I used to think that I was bold. I used to think love would be fun. Now all my stories have been told, except for one. As the stars start to align, I hope you take it as a sign that you'll be okay. Everything will be okay. And if the seven rings collapse, although the day could be my last, you will be okay. When I'm gone, you'll be okay. And when creation goes to die, you can find me in the sky upon the last day, and you will be okay. Не могу поверить, ты переспал с бесом у нашим сраным ложку. Усё было знянацку, не ставала часу, каб з'ехаць у матэль. У мотель? Як ябаный плебей? World is burning down around me. Гэтага таксама хочаш трахнуць? Не, вядома, не. Ты ганьба ўсіх дэманаў! Больше ні хвіліны не хочу бачыць твою убогую бесасмокчую морду! Ды как ты проваліўся, сраный нікчэмны вылупак! Добрай раніцы, Октавія. Як табе спалося, маё свянятка? Ты серьезно? Што слухаеш? Песня называется «Мой свет вакол мяне згарае». Выканаўца «Ідзі нахуй, тат». Такі гурт. Оу, шароўна. Дык вы абое на сёння накрычаліся? А ведаеш, чаго я не рабіў вельмі даўно? Не вадзіў цябе ў тваё улюбёнае месца ва ўсім пекле. Чаму б нам не наведаць Лулуленд? Мне ўжо не 5. Табе заўжды падабалася ў Лулулендзе. Можа, сходзім туды зноў? На ўвесь дзень толькі мы ўдваіх. Я лепей удаўлюся. Вось і добра, абы толькі не заставацца ў гэтым доме. А зараз я арганізую нам ахову. Ахова для парку забаў? Мы багатыя і мы прывабныя. Нашы целы і грошы ў небяспецы. Мабыць, толькі грошы. Гавары за сябе, прынцэса. А зараз патэлефаную адзінаму, хто мяне трахне. Што? Хто абароніць мяне? Нас. Быць часткай сям'і Гэці даволі сур'ёзнай, Вія. О, Бліц, ти такий добрий бос. Так, я хочу вас, сэр. І я. Зладім тройничок. Що? Ну, вітаю, Блітті Челіс Волод. Що? За... Нахуй! Тат! Сачыце за манерамі, народ. У мяне асаблівы запад.
Слухай, я тільки що зробив хімічний пілінг, тому шукай інший твар для своєї пухнатої дупи. Это для дочки. Ну переконайся, що яна подмиється. Не. Я веду дочку Лулуленд и хочу, как вы, отважные чертянятки, нас вартовали. Ми забойці, а не тілооховники, добре? Не запрошай нас туди, де ніхто не помре. Я заплачу Заплатиш чим? грошима. Згода! МДМ, уся сюди, ми їдемо у Лулуленд! Лулуленд? Лулуленд! Ты завалитесь нахуй! І пам'ятай, гэта праца і толькі праца. Я тут не для задавальнення твоїх вичваренських птушиних потребаў, добра? Гей, тат, ці абавязкова? Добра, пачакай крыху, мілая. Калі толькі паспрабуеш трахнуць мой задак у парку, клянуся. Ты такі милый, калі сур'ёзны. Мяне літаральна ванітуе. О, крошачкі, я прачуваў, што табе трэба? Анальгін, ібуправен, морфін? Гэта вобразна, старэча. О, вядома. Але яна сказала літаральна. Я не была ў гэтым месцы з дзяцінства! Усё зусім як раней! О, глядзі! Вялікія воблі! Выглядае вельмі сумна. Ой, ты добра, гэта ж весела! Ты ніколі не быў тут? Не, паркі забаваў мяне пужаюць. Асабліва маскоты. О, вітаначкі! Я Лулу! Вітаем у Лулулендзе! Калі пацерпіце, толькі паспрабуйце нас засудзіць. Глядзі, Вія, Лолу. У мяне пытанне. Ну, тады пытайся, дзяўчынка. Хіба гэты парк не бессаромны плагіят значна больш папулярнага парка Люцифера Лулу Ворлд? Не? Ваш парк адзін вялізны карпаратыўны сорам. Пойдем поглядзім атракцыёны. Жудасная дзяўчога. Ды і тата ў яе дзірак не прапускае. Пра што гэта ён? Не хвары са мной! Я ведаю, што ўнутры вычварэнец. Так. Табе тут праўда падабаецца, га? Я люблю гэта месца. Бацькі нас сюды прыводзілі з малымі, калі маглі дазволіць. Па грошах. Так, кошты тут проста рабаўніцкія. У сэнсе, ці не зашмат гэта для аднаразовага кубка? Гэта ж Лулуленд! Слухай свой шлёндру, Мокс. Першая змена моя, а вы двое пакуль троху павесяліцеся. Хадзім на маю улюбёную горку! О, так? На якую? О, крошачкі. Так захапляльна бачыць цябе за справай, Блітці. Завалі, сучка, я працую. Зніміце ўжо пакой. Хей, я вам не нейкая дзённая шлюха. Што, я сказаў не шлюха, ханжа. Ау, глядзі, Вія. Раней ты плакала ад радасці на гэтым спектаклі. О, не. Ненавіджу гэтага сранага блазна. О, Блітці, мне патрэбны целаахоўнік. Гей, бесяняты, гэта я, робот Фізаролі. Прама з фабрыкі Вялікага Озі, каб зладзіць цудоўнае шоу у гонар цалкам арыгінальнага Лулуленда. Пачынаем! Lululand, Lululand, everybody sing along with the Lulu band. Every boy, every girl, every woman, every man loves Lululand. Lululand, Lululand, everything is beautiful in Lululand. Ugly children holding hands in Lululand. Everybody's friendly and nobody is mean. No copyright infringements ever seen. I have a dream, I'm here to tell about a magical, fantastic place called Lululand. Вітаю, збій мішень і виграй щось. О, глядзі, Максі! Штось! О, тобі подобається? Так! Я не
што гэта, але вельмі хачу гэтае штось. Нарешті, щось, де я дам ради. Добре. Один стрел, калі ласка. О, перша спроба, хлопча. Але я трапіў. Не ведаю, што сказаць, дружа. Мішень, як бачиш, не упала. Тому не заліг, браток. Ти як уганула з ёй не так. О, просто ганьба, кажу тобі. Ще! Sing along with the Lulu Band. Every boy, every girl, every woman, every man loves Lulu. Як цудовно. О, так, який трапний стрел, Блітці. Ах, я больш не могу. Почекай, Октавія. Ці гэта не бліцо засяклі мае сенсоры. А ты так і не навучыўся ладзіць з дзецьмі, га? О, цяпер бязгучныя. А, пра мае гледачы, што чулі твае нікчэмныя жарты. Сучка, я зарабляю больш, забіваючы людзей, чым ты ў ролі таннага, плагіятарскага, расхайпованага, прадажнага блазна. Нехта падгарае? Праўда ці не, людзі любяць мяне. А ці любіць хто-небудзь цябе? Бліцо. Не, але цяпер я добра страляю. Пляшы, курва. Чорт, факелы. Кажу, купляйце недарэчныя тут факелы. Ау, кажу, ау! Ва, мужик, просто жалостно на тебе глядеть. Ты ведаешь, коли ты смокчешь, Мяркую тебе не выиграть свои коханцы приз. Дай сюди. Толькі поглядите, счастливый стрел, детка. Здзекуешся? Ты шарлатан. Схубіся, недомерок. Я размаўляю з дамай. Сэр? О, гея, народ, вы, напэўна, ідзіце праверце, як там столас. А ў мяне ёсць няскончаныя справы. Вось гэты раток. Чорт возьмі, Нейтан, ты зноў сапсаваў чарговае фота! У каго ты такі убогі? Октавія? Просто пакінь мяне. Октавія. Здаецца, у мяне тут павінны быць целаахоўнікі. Ох, так лепей. Дзе Блітці? Ён мой рыцар у срэбных латах, а не вы, малыя. Ён, заняты. Дурасцю. Якой дурасцю? Кшталту звонку ўсё гарыць. Октавія. Бадай, табе не весела. Я нават не хацела сюды прыходзіць. Прабач, мілая, я думаў, табе тут падабалася. У дзяцінстве, калі мае бацькі не лаяліся штодня, і мой тата не фліртаваў з дзіўным чырвоным мудазвонам. Прабач, Вія, прабач, што ўсё так адбываецца. Я ведаю, што гэта складана. Я мусіў слухаць. Я проста хачу дадому. Але і дом цяпер стаў зусім чужым. Вы сапсавалі яго. Табе трэба зразумець. Мы з тваёй маці, мне было... Яна заўсёды... Я быў Мы былі... Прабач, няма адпаведных словаў. Ты збяжыш з ім? І пакінеш мяне адну? Пойдзеш туды, дзе я цябе не знайду. Што? Не, ніколі. Нават і не думай. Ніколі. Мяркую, нам лепей сысці. Ты мела рацыю. Ты ўжо надта дарослая.
Дик, чим ти хочеш зайнятися? О, пойдем у стильовую лавку. Там продають дивні чучели. Добре. Дякую, тата. А ти часом нічого. Дякую, Вія. Дякую. Ви зіпсували ще одну добру реч, сер. Варто того, твой розпусний клоун сам напросився. Переклад Дагучка, студія Кав'ярня.